Калі б мы ведалі сакрэты свету, то распавялі бы вам. Але ж вы добра бачыце, у якім усё навокал стане. Мы бы і самі скарысталіся падказкай. Толькі што за галасы гучаць у влогах і падкастах. Кіберпастары і паства, а прытым няма адказных за вар'яцтва часу зменаў і за ўсё гэтае блядства, праз якое мы не маем права вам даваць парады. Мы бы рады, сур'ёзна, але не дамо тут рады вам крываць ваши страты, вам жа помсціцца за здрады, альбо дараваць, а мабыць і самім трапляць за краты дзеля праўды. А мы пакласці хрен на ўсё. Дакладна толькі тое, што чарга да ўсіх даходзіць неадкладна. Мы не здатныя вучыць, хіба зрабіць разумны выгляд і ківаць на досвед, але шчыра, тут гульня на вылет, і мы вылецім раней за вас. Вы разумнейшыя за нас, мы самі прыйдзем па парады, калі нам дазволіць час. Вас не пыталі, ці навогул вам цікава быць лепшымі за нас, але вы будзеце абавязкова. Проста ў жыцці аднойчы надыходзіць час, калі сядаеш за стырно і неяк сам кіруеш школамі. А быць дарослым не значыць быць разумным. Вось старым стаць нярэдка значыць стаць дурным. Таму, каб свет не стаў зусім пустым і сумным, мы ўчасна мусім даць дарогу маладым. Хто кажа, што так атрымалася і ёсць у гэтым вінны. Мы робім выбар, а выбар робіцца прычынай. Быць шчырым, ці мець свой план па дасягненні мэты, абачліва яго трымацца, ці ляцець у вір з імпэтам, быць надзейным сябрам, ці ўпэўнена акрэсліць межы, пабудаваць сям'ю, ці заставацца незалежным, ісці па вузкіх сцежках, ці трымацца знакаў, хацець прыгожага жыцця, ці цешыцца таму, што лёс даў з гнязда, пачаць вандроўку па планеце, ці застацца там, дзе карані ў жыццё заплеценыя, душы застацца дзецьмі, ці адкінуць жарты, быць персанажам п'есы, ці выключна яе аўтарам. Характар прадыктуе шлях, ці ўмовы абгрунтуюць погляды. Адзінае жаданне не выходзіць з моды сярод турботаў, не зважаючы на час імклівы, пачуцца хоць аднойчы па-сапраўднаму шчаслівым. Мы ведаем, што вашыя дарогі будуць цікавейшымі за нашыя. Вяршыні вы падкорыце вышэйшае, створыце штосьці лепшае, будзеце разумнейшымі, каб свету нашаму агульнаму дадаць надзею яшчэ на нешта. Ваш гонар не дазволіць стаць рабамі, што вас вызначае непасрэдна, вырашыце самі. Мы можам быць нязгоднымі, але закон прыроды перадасць планету вам, і ён не патрабуе згоды. Вас не пыталі, ці навогул вам цікава быць лепшымі за нас, але вы будзеце абавязкова. Проста ў жыцці аднойчы надыходзіць час, калі сядаеш